Чисти зубки, мой творог и кладися у ложечек. О, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой, оказывается, нелегкая справа малых спать покласти. Привітання, сябры, салют, Буслик. Добрый вечер, Рыся. Ты пробач, але я свою цацку спать буду укладать. Ты паспееш яшчэ гэта зрабіць. Ты лепш на мяне уважліва паглядзі. Гляджу. І што бачыш? Что ты у цудоўным настроі. А медаль заўважыў. Ого! Новенький? Вядома, новенькі. Толькі што са спаборніцтваў вярнулася, Рмаў. Ой, Рыся, ты так часто удзельнічаеш у розных спартыўных мерапрыемствах, і у цябе столькі медалёў, што я заблытаўся, бачыў менавіта гэты ці не? Буслик, у мяне новенькі медаль. Я стала лепшай у скоках у ваду. Ой, віншую. Ой, ты такая малайчына. З цябе ўсім трэба браць прыклад. Дзякуй, мне вельмі прыемна чуць віншаванні. А калі медаль уручаюць, гэта такая асалода, Рмаў. Добра табе, Рыся. У цябе і медалі, і рэкорды. А ў мяне ніякіх рэкордаў няма. Не расстройвайся, Буслик, будуць і ў цябе медалі. Ой, а калі? Не хочацца доўга чакаць. Ну, ты ж яшчэ маленькі. Трошкі падрасцеш і пачнеш атрымліваць узнагароды. Але я не вельмі спартыўны і не ўмею так хутка бегаць і скакаць, як ты, Рыся. Таму ўпэўнена, што медалёў не атрымаю. Буслик, ты толькі не апускай крыльцы. Настройся на пазітыўны лад і трэніруйся. Калі будзеш старацца, абавязкова атрымаеш заслужаную ўзнагароду. Але мне хочацца ўсталяваць нейкі рэкорд. А гэта зусім няпроста. Вядома, нават не кожны спартсмен можа рэкорд усталяваць. Але старайся, і табе абавязкова пашчасціць, Рмаў. Ай, буду старацца. Ай, так хочацца, каб у чымсьці я быў лепшым. Добрый вечер, хлопчики и дзяўчынкі. Прывітанне, Буслик и Рыся. Добрый вечер, Леля. Прывітанне. Рыся, віншую цябе з узнагародай. Я сёння глядзела на твоё выступленне. Рмаў, дзякуй, Леля. Мне так прыемна. Цяпер буду старацца усталяваць рэкорд. Ух, цудоўнае жаданне. Упэўнена, усё атрымаецца. Таму што ў цябе ёсць мэта і жаданне яе дасягнуць. Хутчэй бы, Рмаў. У мяне няма ніякіх дасягненняў, ні аднаго рэкорду. Мне нават ганарыцца нечым. Чаму ты так гаворыш, Буслик? Ой, таму што так і ёсць. Вось у Рысе кожны тыдзень новы медаль на шыі красуецца. У мяне нічога. Ну, вядома, Рыся ў нас знаная спартсменка. Часта ўдзельнічае ў спаборніцтвах і перамагае. Таму і атрымлівае медалі. Мне асабліва залатыя падабаюцца. Праўда, яны мне вельмі пасуюць. Яшчэ як, сяброўка. А мне хаця б звычайны медаль атрымаць. Можа, нават драўляны. Хадзі са мной на трэніроўкі, і прыйдзе час, калі ты зможаш адправіцца на спаборніцтвы. Я ж не вельмі спартыўны, гэта ўсе ведаюць. Так што мне да медаля яшчэ трэніравацца, трэніравацца. Буслик, ты ж вельмі добра танцуеш і спяваеш. Можа, у творчых конкурсах табе хутчэй пашанцуе? Да лепш за нашу Яначку ніхто не танцуе. І спявае Ліска таксама цудоўна. Яна заслугоўвае ўзнагарод, а не я. Ой, ну, не плач, маленечкі. Ведаеш, не толькі рэкордамі ў спорце ці дасягненнямі ў музычных конкурсах трэба ганарыцца. А чым яшчэ? Ну, вось якая ў цябе самая любімая справа? Ну, нават не ведаю. Я многа чым люблю займацца. Буслик любіць гуляць. Колькі заўгодна можа з цацкамі прасядзець. Правільна. З цацкамі я вельмі люблю бавіць час. Але больш за ўсё мне падабаецца гуляць з сябрамі.
толькі гэта несур'ёзная справа. Ой, а вось тут ты памыляешься, Буслік. Быць добрым сябрам вельмі вялікае дасягненне. А іх жа ў цябе многа. Ну так, і кожны называе мяне сапраўдным сябрам. Адданасць – вялікая каштоўнасць. За яе не ўручаюць медалёў. Але тое, што можа даць сапраўдны сябар, цаннейшае за любыя ўзнагароды. С сябрамі мы размаўляем, даем парады адзін аднаму, абменьваемся падарункамі і разам смяёмся з жартаў, рмаў. І ў такія хвіліны ты адчуваеш сябе шчаслівым, Буслік? Менавіта. І ўсе твае сябры таксама. А гэта і ёсць найвялікшае дасягненне. Без усялякіх рэкордаў і конкурсаў. Буслік, умець сябраваць гэта і ёсць тваё дасягненне. Ой, вы так лічыце? Упэўнены, маленечкі. Ой, дзякуй, што вы мне ўсё растлумачылі. О, і я магу не перажываць, што ў мяне няма медалёў і спартыўных рэкордаў? Вядома, можаш. І добра, што ты больш не ўздыхаеш і не плачаш. Бо калі ты ў гуморы, і ў нас з Рысяй настрой узнімаецца. Ой, атрымліваецца, я ўмею заражаць сваіх сяброў цудоўным настроем? Унікальны дар, Буслік, ганарыся гэтым. Ура! Ой, а можна я для ўсіх сваіх сяброў зараз пакажу мультфільм? А мы з задавальненнем яго паглядзім. Ну што ж, а зараз час рыхтавацца да сну. Чыстим зубки, мыем тварики и бяжем у ложечки на мягкие подушечки под любимые коўдрачки. Сяброўскіх вам сноў! Дабраныч, хлопчыкі і дзяўчынкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха-ціхі